Марыя Вайцяшонак на прызбе ў Сілічах. Мой дом — гняздо з бярвення ля самага поля. Сёння раніцай адчыніла дзверы, пяе жаўрук. Блізка побач, быццам перазвон завушніц. Яго ніколі мне не ўдалося ўбачыць у небе. Трымаецца ні над чым, як маё натхненне жыць. А насупраць дзвярэй лётае, корміць дзяцей маленькая шэрая птушка. Пад самымі нашымі нагамі, пад нашы галасы, такая малая, а з такім вялікім даверам, з якім і людзі адно да аднаго цяпер рэдка ставяцца. Нарэшце я ведаю, чыя я ёсць. Я Марыльчына. У мяне ніколі не было большай радасці, вышэйшай навукі, справядлівейшага адрасу маёй душы, як вёска Грыцькі на Пастаўшчыне. Я грыцькаўская. Мой сад як нотны стан. Тут вельмі абжыты край, абжытыя птушыныя нябёсы. Тут не згубішся, трэба прывыкаць. Гэта моя сённяшняя навіна. Я буду тут жыць.